Мае ўсім вітанні. Мы тут, вы там, а значыцца, прыспеў час выпраўляцца ў дарогу. Рушым наперад у мінулае Чашніцкага раёна. Сею риску сею, сею розсяваю, я не буду риску їсти, на зиму сховаю, я не буду риску їсти, на зиму сховаю, я не буду риску їсти, люди кажуть горка, я не буду жанитися, буде бітіжонка. За плячыма пэўная адлегласць, і мы на месцы: вёска Кругліца Чашніцкага раёна. Тут нас чакае дзіўны абрад выкрадання посуду і хатняй птушкі і знаёмства з гісторыяй паселішча. Біла жонка мужика, рукави закасавши, а ён яе перапросіў, ды шапочку зняўши, а ён яе перапросіў, ды шапочку зняўши. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла, куплю табе гарнец мёду ды шкляночку піва, куплю табе гарнец мёду ды шкляночку піва. Твайго піва не піла і піць не буду, а як біла я цябе, так і біць і буду. Біла жонка мужика, рукавы закасаўшы, а ён яе перапросіў, да шапачку зняўшы. Не секрет, что белорусская эстрада – одна из самых многонациональных. И яркое тому подтверждение – наш сегодняшний гость Тариэл Майсурадзе. Тариэл, добрый день. День добрый. Рад сегодня с вами поработать. Дякую. Песня у нас сегодня веселая. И я уверен, что у вас это получится. Думаю, что, наверное. Ну, пока распоемся. От начала до конца прогоним, как что там. Распоемся и подстроимся, да. Поближе к куплету первому. Мы збіраемся ў сталічнай студыі, каб выканаць яшчэ адну місію: злучыць у адным месцы мінулае і сапраўднасць, даведацца, навошта некалі на вяселлі ў Кругліцы кралі посуд ды хатнюю птушку, надаць другое жыццё даўнішняй народнай песні. Непасрэдна за ўвасабленне апошняй ідэі бяруцца наш аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і спявак Тарыел Майсурадзе. Тарыел Майсурадзе – спявак, музыкант, акцёр, тэле- і радыёвядучы. Нарадзіўся ў грузінскім горадзе Гудаута. У 1994 працаваў салістам нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра пад кіраўніцтвам Михаіла Фінберга. Лаўрэат і пераможца нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. У прыватнасці, Славянскі базар у Віцебску, Маладзечна 96, Злотаў, Польшча. Барами выслана дорожка рублями, а кто ж тую дорожку выстилал, а кто ж тую дорожку выстилал, выстилал дорожечку, Петечка, сваёй светашцы ходзячы, дарагія падаркі носячы, дарагія падаркі носячы. Першы падарачак, платочак, першы падарачак, платочак, другі падарачак, вяночак, другі падарачак, вяночак, трэці падарачак, конь вараны, трэці падарачак, конь вараны, а чацвёрты падарак, сам малады, а чацвёрты падарак, сам малады. Паважаныя госці, трэба ж чэзнаць. Нас ужо чакаліся ў хаце маладога. Сватча, я ж панясу пасцельку, А ты ж глядзі тут, каб было маладым з чаго і чым есці. Ну, глядзіш, даражэнька, не пражывай. Адзін з варыянтаў паходжання назвы Кругліца вынікае з таго, што некалі тут была, так бы мовіць, кальцавая. Тутэйшыя жыхары распавядаюць, што старая Кругліца мела дзве вуліцы ў форме літары Т, з канцоў якіх можна было праехаць вакол вёскі па кругу. Ну а зараз у вёсцы 5 вуліц з узнёслымі назвамі: Паркавая, Цвяточная, Сонечная, Лугавая і Сельская. Ой, мои дороженькие, ну давайте. Як же наша молодая поедет к свякрусе без посуду? Ужо, калі ласка, вы тут постарайтесь со стола что-нибудь прохопить, а я побягу у двор. Може, я там для молодых якую-нибудь курицу, гусину ці бутика, може, якого прохоплю. Вы ж глядите ужо, не подкачайте. Ой, паглядзіце, я ж ужо вось засунула у рукавок свой пару відэльцаў. А я дзве ложкі скрала. А я, дзяўчаты, талерку уже трымаю пад Ой, фартухом. малайчына. Ну, тады я ўпэўнена, што ў нас будет усё вельмі цудоўна. Вы, даражэнькія, яшчэ тут гасцей придержите хвіліначак на Ой, 10, придержу, а придержу. пакуль я там у дварэ спраўлюся. Усё, я побегла. Ой, а давайте ж на адыходную ды потанчым, га? А давайте. А ну-ка, гарманіст, урежь нам нашу топотуху. Ой, малайцы! Вяртаемся ў мінскую студыю. Варта адзначыць, што гэты элемент вясельнага абраду быў запісаны ў вёсцы Баркі Чашніцкага раёна ад Соф'і Іванаўны Махровай. Тутака раней гулялі 2 дні, у першы паасобку, кожны ў сваёй хаце, а поўначы прыязджалі па нявесту. Радня маладой гасцінна саступала месца за сталом сваякам маладога, а назаўтра ўжо разам новая пара ехала ў хату мужа. У нашай студыі таксама супольна і ў згодзе працуюць над аздабленнем даўнішняй песні аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і спявак Тарыел Майсурадзе. Паназіраем. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Все хорошо, да? У вас красивый тембр, такой, как вот мне хотелось как раз. По произношению, да? Здесь получается белорусский язык, да, немножко потверже, не побольше «э». Да, у вас там в некоторых местах есть «е» буква, да? То есть она для белорусского немножко, ну, неправильно. Хорошо, я «э» добавлю, оно будет более по-грузински. Ну и чуть-чуть акцента прибавлю. Да. Жестче так вот. Ой, хотела ж мяне мать за Рыгора замуж отдать. А у Рыгора много гора, люди скажут, что я хора. Не хочу, не пойду, я Рыгора не люблю. Не хочу, не пойду, я Рыгора не люблю. Ой, хотела ж мяне мать за Данилу замуж отдать. А у Данилы много Нивы, люди скажут, что лянива. Не хочу, не пойду, я Данилу не люблю. Не хочу, не пойду, я Данилу не люблю. Ой, хотела ж мяне мать за Панаса замуж отдать. А у Панаса много мяса, люди скажут, что я ласа. Не хочу, не пойду, я Панаса не люблю. Не хочу, не пойду, я Панаса не люблю. Ой, хотела ж мяне мать за мельника замуж отдать. Мельник мелей петлюя, отвернется, поцелуя. Мельник шапкой по трасе. Ой, хочу, ой, люблю. Ой, за мельника пойду. Ой, хочу, ой, люблю. Ой, за мельника пойду. Ой, даражэнькія, як жа я. Я замарылася, каб вы ведалі. Пакуль я гэту, во, бачыце, петуха зловила. Ну и это и хорошо, на все будет им. Давайте, пакуль я крышачку адсапнуся, заспяваем яшчэ нашу песню по Загорью, каб весялей нам дадому было ехать. А по Загорью синие краски цветели, а по Загорью синие краски цветели, а по застолью любые гости сядзелі, а по застолью любые гости сядзелі, а цвіўшы, цвіўшы, синие краски опадут, а цвіўшы, цвіўшы, синие краски опадут, а піўшы, еўшы, любые гости поедут, а піўшы, еўшы, любые гости поедут. Акурат за вясковымі могілкамі знаходзіцца вельмі багністае балота. Кажуць, пасярод яго ёсць невялікае круглае возера, да якога ў вадзе вядзе сцяжынка, якую ведаюць толькі мясцовыя жыхары. Так што нам туды не пашчасціла патрапіць. На возеры растуць лілеі, а вада ў ім, калі ўлетку плысці да іншага берага, цёплая, а назад ледзяная. Старажылы называюць возера бяздонным. Іншыя лічаць, што ў ім два дны. Дарэчы, вада ў бяздонным возеры такая, што можна мыць бялізну і валасы без мыла. Ой, даражэнькія, ну, дзякуй гэтаму дому, поедем мы ўжо к другому. Пора, Поедем, пора, а поедем так уже. Ужо там у нас зачакаліся. Ну, маладыя, вам дорогу. Наша невеста хороша, наша невеста пышна, что хотите говорить, она же замуж вышла. Зязюля ў лузе на каліне дужа жаласна кувала, маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла, шыла маці, вышывала сыну новую сарочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку. Шыла маці, вышывала сыну новую сарочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку. На ўсходзе неба ўжо святлее, і, забыўшыся аб сне, краснай ніткаю закляцце ще на тонкім палатне вышывае маці рудна сіней узор, яе слёзы абярэгам блішчуць тысячамі зор. Вышывае маці рудна сіней узор, яе слёзы абярэгам блішчуць тысячамі зор. Вернуліся з Кругліцы ў Мінск. Як мне патлумачылі, сэнс, так бы мовіць, дэтэктыўнага абраду выкрадання посуду і хатняй птушкі даволі прагматычны: не пакінуць маладзёнаў без пасагу. Талеркі ды лыжкі кралі, каб было з чаго есці, пасцель, каб было на чым спаць, курэй ды гусей, каб мелі маладыя сваю гаспадарку. На парозе маці абсыпала пару жытам, каб і збажына ў іх радзіла. Ды і нашчадкі хутчэй з'явіліся. Вось такі слушны рытуал. Нам жа самы час паслухаць, як ладзіцца творчы працэс у Арцёма Кандрацюка і Тарыела Майсурадзе. Зазірнем у студыю гуказапісу. Сею редьку, сею, сею, рассяваю. Я не буду редьку есть, на зиму схаваю. Я не буду редьку есть, люди кажуць горько. Я не буду жаніцеся, будзе біць жонка. Стоп. Вот, клево. Припев клево. Куплет слабовато по сравнению с припевом. То есть в куплете такой же азарт должен быть, да? Только, ну, потише. Ну, у вас получился спокойный куплет, спокойный такой. Ну, я думал, что здесь пересказ идет, с удивлением надо рассказывать, потому что не каждому мужику нравится, когда баба все время мужику как-то запрещает, еще и бьет по голове. Ну, это да. То есть удивление я же вижу, а сам уже, насмотревшись на это, не буду жениться. Здесь я слышу такое вот. То есть нужна экспрессия и в первом куплете. Побольше игры. Хорошо. Сядет голуб на дубочку, голубка на вишни. Скажи, скажи, мой миленок, что в тебе за мысли? Скажи, скажи, мой миленок, что в тебе за мысли? У меня не мысли вот такие, с тобой не жениться. Скажи, скажи, моя милка, я к тебе забыться. Скажи, скажи, моя милка, я к тебе забыться. Я пораю тебе зелья, зелье зверолазу. Як напаришь, як нап'ешся, забудеш одразу. Як напариш, як нап'ешся, забудеш одразу. Я напарив, я й напився, ні разу не плюну. Усё роўна цябе, мила, ніяк не забуду. На капусту нашу воду я поливать не буду. Прийде осень, пойду замуж, сякать и не буду. Прийде осень, пойду замуж, сякать и не буду. Не разливай воду мати, что я наносила. Не разбивай мати пару, что я полюбила. Не разбивай мати пару, что я полюбила. Праехаўшы колькі дзесяткаў кіламетраў ад вёскі Кругліца, мы завіталі на возера Белае, яно ж Чарэйскае. У 15 стагоддзі біскуп смаленскі Місаіл заснаваў тут праваслаўны траецкі манастыр. Ён быў самым старажытным больш чым з 30 беларускіх манастыроў другой паловы 15, пачатку 18 стагоддзя. Гэты манастыр даў найменне іншай пабудове — драўлянаму базыльянскаму манастыру і храму на возеры, пабудаваным Багданам Сапегам. У 1599 годзе канцлер Вялікага княства Літоўскага Леў Сапега узвёў на гэтым месцы каменную свята-траецкую царкву, якая называецца яшчэ Белацаркоўскай траецкай царквою. Сонейка заходить, в окни позирає, Павлюк на Ганулю з косом поглядає. Ой, доля моя, сині очі твої, я тебе не бачу, болить серце моє. Ой, доля моя, сині очі твої, я тебе не бачу, болить серце моє. за тобой ля куча. Ой, доля мая, синие очи твои, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ой, доля мая, синие очи твои, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Я і ў поле, я ля дома, я і каля печы, а ты мне все кажешь, что я не дарэчы. Ой, доля мая, синие очи твои, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Куплю табе цэбар, поставлю ля хаты, хай табе напомню, что ты не женаты. Ой, доля мая, синие очи твои, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ой, доля мая, синие очи твои, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Я не буду редьку есть, люди кажуть горка. Я не буду жанитися, буде біті жонка. Хочется моменты добавить, какие-нибудь кричалочки. Хоп, хей, ла-ла-лей. То есть куплеты, припев есть? Да, основа есть. Цайда! Тариел, спасибо, закончили. Гэтым разам вы сталіся сведкамі нашай экспедыцыі ў Чашніцкі раён. Цяпер вы ведаеце, з якой мэтай у Кругліцы кралі на вяселлі посуд і хатнюю птушку, калі выпраўлялі з хаты маладуху. А ў студыі гуказапісу нанова загучала жартоўная народная песня. Паназіраем, які сэнс у яе ўклалі аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і спявак Тарыел Майсурадзе. Слухаем «Сею рэдзьку» і сустракаемся праз тыдзень, каб наведаць самыя цікавыя мясціны і пазнаёміцца з захавальнікамі даўнішніх традыцый Віцебшчыны. Тыя ж, каго цікавяць абрады і песні ў нескарочаным выглядзе, могуць адшукаць іх на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Убачымся! Біла жонка мужика, рукавы закасаўшы, а ён яе перапросіў ды шапачку зняўшы. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Сею рэдзьку, сею, сею рассяваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, люди кажуть горько. Я не буду жаніціся, буде біті жонка. Кажа, піва не піла, ты піць і не буду. А як біла я цябе, так і піць і буду. Сею редьку, сею, сею рассяваю. А я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Сею редьку, сею, сею рассяваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, люди кажуть горько. Я не буду жаніціся, буде біті жонка. Я не буду жаніціся, буде біті жонка. Сею редьку, сею, сею рассяваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, люди кажуть горько.